У параўнанні з папярэднімі выбарамі ў мясцовыя саветы ў рэгіёне на 31 выбарчы участак стала менш. Гэта абумоўлена дэмаграфічнай сітуацыяй, зніжэннем колькасці сельскага насельніцтва, яго атокам у гарады. У прыватнасці, колькасць выбарчых участкаў сакрацілася ў Пінскім, Івацевіцкім, Ганцавіцкім, Пружанскім, Бярозаўскім, Драгічынскім, Камянецкім, Столінскім раёнах. У той жа час на адзін больш стала ў Баранавічах і на 2 ў Маскоўскім раёне горада Брэста. Зараз ідзе прыём дакументаў па вылучэнні прадстаўнікоў у склад участковых выбарчых камісій. У адпаведнасці з каляндарным планам выбараў яны павінны быць утвораны не пазней за 3 студзеня. Партыі, грамадскія аб'яднанні, працоўныя калектывы і грамадзяне змогуць вылучаць сваіх прадстаўнікоў ва ўчастковыя выбаркамы да 31 снежня ўключна. У вобласці завяршаецца рэгістрацыя ініцыятыўных груп па зборы подпісаў выбаршчыкаў у падтрымку вылучэння кандыдатаў у дэпутаты. Усяго дакументы на рэгістрацыю падалі ўжо больш за 2000 ініцыятыўных груп. Выбары дэпутатаў у мясцовыя саветы 28-га склікання пройдуць 18 лютага наступнага года.